У Беларускім саюзе мастакоў кажуць, што літ-артам ужо можна назваць пэўнае аб'яднанне творцаў, заснавальнікам якога з'яўляецца Павел Семченко. Ён ствараў каліграфічныя карціны па тэкстах Богдановича і Купалы, шмат гадоў выкладаў у акадэміі мастацтваў і заклаў любоў да лініі і ў сваіх вучнях. Геннадзь Мацур, Усевалад Центахоўскі, Юрый Тарэев ужо самі выкладаюць і прадставілі свае работы на чарговай выставе «Літ-арт». Яна ўжо адбываецца, я думаю, ўжо не адзін дзесяты год, а пад 30 год уже праходзяць гэтыя выставы, амаль штогод у тым і ці іншым фармаце. Удзел прымалі, відаць, весь склад сяброў саюза мастакоў. На выставе можна ўбачыць старонкі рукапіснай кнігі Міколы Гусоўскага «Песня пра зубра», створаныя Сергеем Пісарэнкам у 1994 годзе. Сённяшнія мастакі-графікі, дызайнеры працягваюць гэтыя традыцыі, прыдумваюць шрыфты, рукапісныя і камп'ютарныя варыянты. Мы все з вялікім піетэтам адносімся да рукапіснай, безумоўна, кнігі. І вось гэтыя буквіцы, літаркі ў рукапіснай кнізе, которые да сённяшняга моманту нас усіх хвалююць. І гэта выдатныя друкаваныя кнігі, которые былі зроблены ў часы скарыны і пасля скарыны, дзе мы кожны раз вывучаем, які гэта быў шрыфт, як ён рабіўся. Сябар Беларускага саюза мастакоў Андрей Басалыга прадставіў на экспазіцыі работы серыі «Тэксты пасланняў», якія, па яго словах, з'яўляюцца адначасова медытацыяй, як ва ўсходніх майстроў каліграфіі, і эмацыйным парывам, калі хацелася выказацца, але не праз слова. Каліграфія і пісьмо не абходзяцца праз такія адрешэнні, калі мастак павінен забыць пра ўсё, не думаць, не баяцца і не перарабліваць. Вось такой для мяне менавіта ёсць такі лозунг. Для сучаснага еўрапейскага мастака, я думаю, што это выйшла з азіяцкай культуры. Побач з вопытнымі майстрамі літ-арт знаёміць з маладымі мастакамі, у плакатнай дзейнасці якіх адчуваецца аўтарская адметнасць, чаго не было, напрыклад, у 1950-60-х годах. Убачыць гэтую адметнасць можна ў мінскім палацы мастацтва да 13 чэрвеня.